21 гадзіна і час на аб'ектыў. У студыі Кірыл Смяглікаў. Пра галоўныя навіны дня ўжо цяпер. Запусцілі першы энергаблок Астравецкай АЭС. Літва супраць. Электраэнергія з Беларусі, якой гандлявалі ў Нордпул, не складае значнай колькасці. Галоўчанка рапартуе пра рост, а банкі сварочваюць крэдытаванне насельніцтва. Кто-то из граждан может терять работу, у кого-то могут снижаться доходы, поэтому выдавать кредиты более рискованно. Пакараныя і зачыненыя за страйк. 4 дня мы не работали, потому что нас закрыла санэпидемстанция за нарушение правил ковида. Склады разгружаныя, заробкі растуць, а рост эканомікі параўнальны з мінулым годам. Хіба кожны б хацеў жыць у гэткім эканамічным становішчы, якое малюе ўрад. Аднак Нацыянальны банк, нягледзячы на немаверны аптымізм прэм'ера Галоўчанкі, канстатуе рост дэвальвацыйных і інфляцыйных чаканняў. Разумела, праз COVID-19 і палітычную нестабільнасць. Чаго чакаць беларусам, высвятлялі мае калегі. Усё не так кепска, як у суседзяў, аднак захаванне памеру ВУП на ўзроўні мінулага года заданне няпростае. Па выніках сустрэчы з Лукашэнкам прэм'ер-міністр Роман Галоўчанка распавёў, што 100% рост эканомікі ў Беларусі магчымы пры адсутнасці лакдауну і жорсткіх абмежаванняў у гандлёва-эканамічных партнёраў. В принципе, по третьему кварталу мы уже практически догнали темп 2019 года, хотя это все происходит в очень непростых условиях. Стабильно положительный вклад в ВВП вносит сельское хозяйство, строительство, информация и связь, финансовый сектор и наука. А яшчэ паводле прэм'ера амаль на паўмільярда рублёў удалося разгрузіць склады. Хоць яшчэ на 5 мільярдаў яны па-ранейшаму загружаныя. Гэта амаль 70% сярэднямесячнай вытворчасці краіны. Для іх трэба або падвышэнне цэнаў, але ў гэтым выпадку наўрад ці яны змогуць прадаць свае тавары. Ці ім трэба скарачаць выдаткі, гэта азначае у тым ліку і выдаткі на працу, гэта азначае зніжаць заробкі людзям, якія працуюць на гэтых прадпрыемствах. А таму працяг рэцэсіі, ды і любыя спробы ўраду ратаваць сітуацыю могуць прывесці альбо да скарачэння прыбыткаў насельніцтва, альбо да дэвальвацыі, да яшчэ большай інфляцыі, лічыць эксперт. Як ускоснае пацверджанне гэтаму, жаданне ўраду на лета пашырыць спіс сацыяльна неабходных тавараў, кошты на якія будуць рэгулявацца, як падчас дэвальвацыі 2011-го. Пакуль жа, паводле прэм'ера, сярэдні заробак па краіне наблізіўся ажно да 1300 рублёў. Ці бачаць гэтыя лічбы ў разлікоўках беларусы? Мы запыталі жыхароў Віцебску. Конечно, нет. Меньше. Намного? Намного. У меня зарплата 1000 рублей. Все, что я могу сказать. Работаю по 12 часов. Все, с высшим образованием, специалист. Я працую на мясокомбинате, и я заробляю 560 рублей. Ну, приблизительно, да. Похожая заработная плата такая. Да, есть такое. Но это же не обязательно, что у всех. То есть средняя заработная плата, вы знаете, как высчитывается, поэтому здесь просто вы попали в цель, вот и все. Думаю, что лучше жить мы не будем. Тым часам банкі максімальна скарацілі спажывецкія крэдыты, запазычанасць па якіх ужо наблізілася да 6 мільярдаў рублёў. Агулам за апошнія 12 месяцаў гэтая лічба павялічылася больш як на 10%, незважаючы на тое, што ў верасні запазычанасць насельніцтва знізілася прыблізна на 100 мільёнаў. Пры гэтым новыя крэдыты беларусы бяруць неахвотна, бо ў асобных выпадках стаўкі дасягаюць больш як 30%. Скорее всего, это в том числе и девальвационное ожидание, но, говоря шире, банки ожидают увеличения рисков, банки ожидают того, что кто-то из граждан может терять работу, у кого-то могут снижаться доходы, поэтому выдавать кредиты более рискованно. Штопраўда, урад бачыць станоўчыя зрухі ў стабілізацыі на фінансавым рынку. Паводле ўсё таго ж прэм'ер-міністра Галоўчанкі, у параўнанні са жніўнем беларусы ў 10 разоў сталі менш набываць валюты. А можа, проста ўжо няма за што яе набываць. Юлія Лабанова, Віталь Бабін, Белсад.
Першы энергаблок беларускай атамнай электрастанцыі сёння ўключылі ў аб'яднаную энергасістэму краіны. Літва ў адказ адразу заявіла аб спыненні паставак электраэнергіі з Беларусі. Працягнецца гэта да 2025 года. Электраэнергія з Беларусі, якой гандлявалі ў Нордпул, не складае значнай колькасці. Каля 4% ад агульнага спажывання Літвы. Гэта не стварае істотнага цяжару для рынку і не ўплывае на кошт у Літве. Беларуская АЭС будуецца паблізу Астраўца ў Градзёнскай вобласці за кошт дзяржкрэдыту Расійскай Федэрацыі ў аб'ёме да 10 мільярдаў долараў. Вільня ад пачатку будаўніцтва атамнай станцыі выступае супраць праекту. Паводле літоўскіх уладаў пляцоўка для станцыі ўсяго 50 кіламетрах ад літоўскай сталіцы абраная неабгрунтавана, і АЭС прадстаўляе пагрозу нацыянальнай бяспецы рэспублікі. Больш за тое, краіны Балтыі дамовіліся не купляць электраэнергію ў Беларусі. Тым не менш, увод у эксплуатацыю другога энергаблоку плануецца ўжо ў наступным годзе. Ну а ўжо тыдзень зачыняюць і штрафуюць крамы, бары і шматлікія майстэрні, якія падтрымалі абвешчаны Святланай Ціханаўскай страйк. На установы, якія былі зачыненыя 26 кастрычніка, на наступны ж дзень накінуліся шматлікія правяраючыя з усіх магчымых органаў. У выніку многія зачыніліся на нявызначаны тэрмін. Алена Пазняк паразмаўляла з пацярпелымі ўладальнікамі бізнесаў. Вуліца Кастрычніцкая ў Менску асірацела. Тут зачынілі адразу 5 установаў рэстаратара Уладзіслава Луневіча. Гэта вядомыя папулярныя кавярні, блінная, пекарня і рэстаран. На іх вісяць вось такія аб'явы, а сам уладальнік каментаваць сітуацыю адмаўляецца. Не, без комментариев. Не надо. Абвесткі пра часовае спыненне працы можна пабачыць і на іншых установах, крамах, барах і майстэрнях. Большасць уласнікаў пазбягаюць прэсы, бо працягваюць змагацца за свой бізнес. Сярод заўваг, па якіх санітарныя службы прыпынілі працу рэстаранаў, адсутнасць кропляў для вачэй у аптэцы і трэснутая кафля пад лядоўню. Бар «Перасмешнік» не працаваў з чацвярга. У панядзелак, калі мінуў тэрмін ультыматуму, там быў санітарны дзень. 4 дня мы не работали, потому что нас закрыла санэпидемстанция за нарушение правил ковида. Например, у нас не было разметки, у нас персонал был без маски. Именно здесь персонал, на кухне были все в масках. Пасля ліквідацыі ўсіх недахопаў учора ўвечары бар адчыніўся, але працягваюцца правяранні з боку іншых інстанцыяў. Не пазбеглі пакарання нават тыя, хто загадзя запланаваў на панядзелак санітарны дзень, інвентарызацыю або рамонт. Хаця, натуральна, заканадаўства не вызначае, у які дзень людзі могуць прыпыніць працу уласнага бізнесу. У них есть обязанность перед потребителем уведомить заранее. Срок не менее чем за 5 дней. Требуется разместить объявление на входной двери, указать день, время, на которое переостанавливается работа, і причина. Такі ціск адбываецца і ў рэгіёнах. Падставою для правярання сталіся рэйды чыноўнікаў 26 кастрычніка. Яны мэтанакіравана адсочвалі, хто працуе, а хто не. Пасля гэтага з'явіліся вось такія спісы берасцейскіх кампаніяў, якія трэба праверыць. Старажылы такога не прыпомняць. За всю нашу дзейнасць першы раз. Ніколі не прыходзіць. І наогул гэта так... У практыцы такога немає, як у такую маленькую майстэрню, і наогул маленькія прадпрыемствы прыходзілі з такімі маніторынгамі. У майстэрні звязваюць гэта толькі з тым, што 26 кастрычніка яны не працавалі. Крама турыстычных тавараў «Траверс» у панядзелак рабіла інвентарызацыю, і ўжо тыдзень, як яна зачыненая. Когда пришли пожарники, тем более пожарники достаточно благожелательно относились. Мы подумали, пришли пожарники. Когда вслед за ними сразу же пришли органы сертификации, это уже заставило задуматься. Но когда уже пришли из АБЭП и налоговые, это уже стало ясно, что тут какая-то есть закономерность. Кампанію ўсцяж правяраюць АБЭС і падатковая, але менская крама працуе. Зачыненая крама ЛСТР. Інспекцыя Міністэрства надзвычайных сітуацыяў наклала на яе штраф 215 базавых велічыняў і закрыла да ліквідацыю парушэнняў. Штрафы па 200 базавых атрымалі і некаторыя сталічныя рэстараны. Вядома, што трываюць правяранне крамаў у Гародні і Воршы. Алена Пазняк, Белсад.
Працягваем аб'ектыў. Хваля новых арыштаў і крымінальных справаў аб масавых беспарадках. Так у Берасці міліцыянты затрымліваюць футбольных фанатаў «Дынама Берасця» і вінавацяць, што яны нібы ўжывалі гвалт супраць сілавікоў, прычым яшчэ ў жніўні. Спіс падазраваных у крымінальных справах ужо ідзе на сотні. Ярослав Стешык працягне. Новый день, новые справы. Милициянты затрымали 21-гадовага Мінчука, адміністратара тэлеграм-каналу «Мінск. Перекрытие дорог». Затрыманы нібыта распрацоўваў блакаванне транспартных артэрыяў. Арышт, крымінальная справа, артыкул 342 крымінальнага кодексу. Арганізацыя дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. До 3 гадоў турмы. Паводле таго ж артыкулу, за нядзельны марш «Дзяды» у Менску міліцыянты затрымалі і потым назвалі падазраванымі адразу 231 чалавека. Гэта метод запалохвання, кажа праваабаронца. Даже перекрытие улиц не является грубым нарушением общественного порядка. Сярод затрыманых у нядзелю былі і журналісты Белсата, у тым ліку аператары Зміцер Краўчук і Зміцер Солтан. Іх таксама падазраюць у арганізацыі масавага парушэння парадку. Солтана моцна збілі ў аўтазаку, мабільны тэлефон забралі, а камеру разбілі аб галаву. У нашага калегі пасля збіцця не рухаецца рука, але Змітра адправілі ў ізалятар на Акрэсціна на 13 дзён. Это тоже способ запугать, чтобы журналисты не выходили на массовые акции, не фиксировали как раз события по разгону, применению, непропорциональному применению силы. Непропорцыйнае ўжыванне сілы, вадамёты, спецсродкі і тым больш страляніна па пратэстоўцам пластыкавымі кулямі і святлошумавымі гранатамі не адпавядаюць дзеянням удзельнікаў пратэстаў, кажа Гары Паганяйла. А жыхары Менску паведамляюць Белсату, што АМАП у масках і з баявой зброяй у руках пачаў разганяць не толькі акцыі пратэсту, але і вечаровыя сходы ў дварах. Таксама узброеных аўтаматамі міліцыянтаў бачылі каля Мазырскага нафтаперапрацоўчага заводу. Навошта гэтыя маскі і зброя? Яны хочуць гэтым самым запалохаць тых людзей, з якімі яны стыкаюцца, нават не пратэстоўцы, а проста звычайных грамадзян, якія праводзяць там у дварах нейкія свае, ну скажем, чытанні ці нейкія свае такія сустрэчы. А па-другое, яны проста баяцца. Яны самі баяцца, яны не ходзяць па аднаму. Яны жывуць у атмасферы страху, яны разумеюць, што большасць грамадства іх ужо ненавідзіць. Не без падставаў. Гэтыя хлопцы пазнаёміліся ў карцары ізалятара на Акрэсціна пасля мірнага маршу 27 верасня. Іх моцна збілі падчас затрымання і пазней у міліцейскім аўтобусе, а за кратамі трымалі без вады і медычнай дапамогі. Когда я открывал дверь в торговый центр, мне нанесли несколько ударов в затылок. То есть без предупреждения. Я обернулся, я успел увидеть человека в черной маске. Мне нанесли много ударов в голову, у меня текла кровь из уха, ухо было надорвано. Пытались меня привести в чувство наштырем, пока у них не закончился. Пробовали там куда-то на скулы мне там давили, по гениталиям били, стучали, угрожали клизму сделать. Потом, ничего не помогало, но я этого не помню, без сознания. Все, потом говорят, давайте вывезем его за Куропаты, выбросим. Для Александра Лукашэнкі і верных яму чыноўнікаў усе гэтыя дзеянні – законны адказ на спробу каляровай рэвалюцыі, інспіраванай Захадам. Мы способны эффективно противостоять внешним вызовам и угрозам, обеспечить внутриполитическую стабильность, не допустить гражданского раскола и произвола отдельных радикальных элементов. Але насамрэч ніякага расколу грамадства няма, кажа Віталь Цыганкоў. 70-80% як мінімум яны не ўспрымаюць, ненавідзяць гэтую ўладу. І гэта абсалютна не стандартная нават для любого грамадства такой суадносіны, калі ёсць абсалютная згода ў большасці грамадства ў неўспрыняцці гэтай ўлады. Так што сапраўды расколу няма, ёсць прэзідэнт ОМОНа і астатні беларускі народ. Як адзначае палітычны аглядальнік, рэжым Лукашэнкі практычна ператварыўся ў паўваенную хунту, дзе не дзейнічаюць асноўныя правы і свабоды грамадзян. І відавочна, што сілавікі штурхаюць удзельнікаў мірных пратэстаў да гвалтоўных дзеянняў. Ярослав Стешык, Белсат.
Каля 30 студэнтаў і выкладчыкаў Менскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэту выйшлі на акцыю салідарнасці са звольненай дацэнтам кафедры італьянскай мовы Натальяй Дулінай. 30 кастрычніка яе затрымалі каля будынку ВНУ і асудзілі на 14 сотняў арышту. Сёння ж ва універсітэцкім дворыку гучалі словы падтрымкі зняволенай выкладчыцы. Наша коллега Наталья Олеговна оказалась за кратами на Окрестина. Мы не можем сегодня оставаться безразличными к этому факту. Безусловно, мы возмущены такой реакцией на ее действия, потому что она, в принципе, стояла за правду, она стояла за честное дело и боролась за него. Но, тем не менее, администрация приняла такое решение, уволила ее. Ми прийшли ось підтримати її і викладчиків, які так само змагаються за нашу свободу і за наші права, і за свої права так само. Обурення, тільки обурення. Тому що кілька вона років дала цьому університету і свою працю, які люблять студенти, і як до її зараз ставиться наше керівництво. Це чекає кожного з нас. Наталя Дуліна прапрацавала ў Менскім дзяржаўным лінгвістычным універсітэце 29 гадоў. Разам з іншымі выкладчыкамі яе звольнілі за актыўную грамадзянскую пазіцыю. 79 супрацоўнікаў МДЛУ падпісалі калектыўны зварот з патрабаваннем вярнуць ва ўніверсітэт як звольненых выкладчыкаў, гэтак і адлічаных студэнтаў. Грамадскі актывіст і праваабаронца з Магілёва Валадар Цурпанаў пасля чарговых 23 сотняў арышту выйшаў на волю. Агулам за кратамі ён правёў каля 43 сотняў. Гэта абсалютны рэкорд для Магілёва. 10 дзён актывіст трымаў сухую галадоўку. Апрача гэтага ў няволі працаваў над праектам стварэння гарадской партыі. Пасля галадавання я ўжо быў падмацаваны, а псіхалагічна я это ўспрымаў як я ж фаталіст. То, што здараецца, мусіць адбыцца. Значыць, з гэтага трэба нешта атрымаць. Таму гэта не разглядавай адпачынак. Таму працаваў над сваім праектам. Магчыма, это бздура якая. Праверым. Цурпанаў быў арыштаваны за ўдзел у мітынгах і гучным выступ на школьнай лінейцы 1 верасня, дзе заклікаў настаўнікаў пакаяцца за ўдзел у фальсіфікацыі выбараў. Супраць яго завялі крымінальную справу, нібыта за абразу суддзі, якая не здолела весці працэс па-беларуску. Ну а тым часам на прахадных беларускіх заводаў цяпер не бачна ані забастоўкі працаўнікоў, ані беларусаў, што прыйшлі іх падтрымаць. Аднак гэта зусім не сведчыць, што агульны страйк пачаў здаваць пазіцыі, так кажуць у незалежных прафзвязах. І яскравы доказ – гэта паказальнае масавае звальненне з прадпрыемстваў. Хрысціна Чарняўская з працягам тэмы. Віталь Чычмароў, вядучы інжынер-канструктар Менскага электратэхнічнага заводу імя Казлова. Ад мінулага панядзелка на заводзе бастуюць працаўнікі адразу двух цэхаў. Нягледзячы на 22 гады аданай працы, яго звольнілі. Кажуць, не выконваў службовыя абавязкі і шкоду прадпрыемству нанёс памерам ажно ў 3 сярэднемесячныя заробкі. Только вышел из отпуска, и я получил то, что я не смог пройти на завод. Меня отправили в отдел кадров, где меня ознакомили с документами. Згодна з якімі па факце парушэння праводзілася праверка, вось толькі яе вынікаў на свае вочы Віталь не бачыў, бо яму далі на подпіс толькі акт аб звальненні. Разам з ім сваіх працоўных месцаў пазбавіліся яшчэ 24 чалавекі з актыву забастоўкі на прадпрыемстве. Усе яны, са словаў Віталя, выдатныя спецыялісты. Например, сварщики, ребята, которые были уволены с 16-го цеха, это высококвалифицированные профессионалы, потому что баки варить, которые должны быть герметичные, это не каждый человек может. Маслостойкие швы – это очень сложная работа. Многие из них по 4 месяца учились, многие приходили сварщики и так не смогли научиться, уходили. Пры ўсім, адзначае Віталь, забастоўкі можна было пазбегнуць. Працаўнікі прадпрыемства звярталіся да кіраўніцтва з просьбай апублікаваць на сайце заводу зварот супраць гвалту ў дачыненні мірнага насельніцтва. Але на такі кампраміс дырэкцыя не пайшла. У цэлым не спыняюць забастоўкі працаўнікі Менскага аўтамабільнага заводу, незважаючы на рызыкі не толькі страціць працоўныя месцы, але і пазбавіцца жытла. Люди переходят от такой яркой эмоции, нет, мы против, как было в августе, когда вышли с завода. Они переходят в режим такого упрямого противостояния. Они не пишут заявления, присоединяются к стачке, они просто откровенно говорят мастерам, я работать не буду.
не прымаюць змены і не выходзяць на працоўныя месцы рабочыя горадня Азоту. Праўда, кіраўніцтва прадпрыемства заяўляе, што можа лёгка замяніць бастуючых працоўных штрых-брейкерамі з нафтану. И у нас умудряются уволить людей, которые сидят на больничном, и они там как-то где-то поучаствовали в забастовке, где-то сходили, их умудряются уже задними числами поувольнять. Но это тоже, опять же, нарушение трудовых законодательств. Тое, што ўсе цяперашнія звальненні рабочых ёсць грубым парушэннем Канстытуцыі ды працоўнага кодексу, у якіх прапісаная забарона дыскрымінацыі і пераследу за палітычныя погляды і пазіцыі, кажа і старшыня Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў Аляксандр Ярашук, ды заклікае неадкладна спыніць рэпрэсіі супраць працаўнікоў. Так не ўплываюць і рэпрэсіі супраць рабочых. Боль за тое. Яны яшчэ больш упэўніваюцца ў тым, што трэба даводзіць справу да канца, што толькі змаганнем, толькі прынцыповай сваёй пазіцыяй можна прымусіць гэтую незаконную ўладу зысці. Вельмі важным застаецца для завадчанаў падтрыманне, якое арганізуюць для іх фонды дапамогі, створаныя бізнесам і беларусамі за межамі нашай краіны. Так, звольнены яшчэ ў сярэдзіне жніўня працаўнік МАЗ Сямён Фядотаў атрымаў магчымасць знайсці сябе ў іншай спецыяльнасці. Мне Стачком предоставил адвоката, и начался судебный процесс, по которому я проиграл дело. После мне также получили, так сказать, сертификат со скидкой на обучение английскому языку и переобучили, идет сейчас переобучение на дизайнера. Бясцэннае таксама падтрыманне забастоўнікаў і ў межах нашай краіны, калі людзі ладзяць акцыі салідарнасці ды нават дапамагаюць жытлом і харчамі. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Класік беларускай літаратуры, пісьменнік Змітрок Бядуля вяртаецца на радзіму Беларусь. Ягоны прах перавезлі з казахстанскага Уральску, дзе Бядуля памёр падчас эвакуацыі ў 41-м годзе. Сёння ягоныя парэшткі перахавалі на ўсходніх могілках Менску. Конечно, это очень тяжелое дело хоронить отца несколько раз. Но зато все сделано как надо. То есть он перезахоронен, наконец-то. После многих, как говорится, проб и ошибок, которые были до этого. Пахаваць класіка меліся раней, аднак перашкодзілі спачатку каронавіруса, пазней выбарчая кампанія. Змітрок Бядуля, сапраўднае імя якога Шмуэль Нахім Плаўнік, нарадзіўся ў Віленскай губерні, друкаваўся ў нашай Ніве, уваходзіў у літаратурнае аб'яднанне «Маладняк». А ў 41-м годзе падчас нямецкай акупацыі эвакуяваўся ў Казахстан, дзе раптоўна памёр ва ўзросце 55 гадоў. Ну а беларуская рэвалюцыя стала нечаканасцю, здаецца, для ўсіх яе удзельнікаў. Ці уяўлялі ўлады, што іх чакае лёс калоса на гліняных нагах. Пра гэта ў размове разважаюць былы кіраўнік Інстытуту сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук Геннадзь Коршунаў і Владзімір Мацкевіч. Праграму глядзіце ўжо неўзабаве, а ў студыі працаваў Кірыл Смяглікаў. Прыемнага вечару і заставайцеся з Белсатам.